Прывітанне, гэта канал Свабода Прэміум, з вами ў празе Дмітрий Гурневич, а на сувязі са мною са Злучаных Штатаў Серж Харитонов, медэксперт і супрацоўнік сеткі экспертаў iSense. Прывітанне, Серж. Добрый день. Сержам, я сёння хочу паговорыць пра візіт Святланы Ціхановскай ў Злучаныя Штаты. Сёння ўжо чарговы дзень гэтага візіту. Учора, я нагадаю, Святлана Ціхановская сустрэлася з дзяржсакратаром США Энтоні Блінкенам, а сёння ў яе неўзабаве мае адбыцца сустрэча ў Белым доме з дарадцам у пытаннях нацыянальнай бяспекі Джейкам Саліванам, гэта дарацца Джо Байдена, натуральна. Спачатку давайте, Серж, паговорым пра ўчорашнюю сустрэчу. Што, на вашу думку, апрача таго, што все ж таки дзяржсакратар гэта высокая пасада, і, ў прынцыпе, сімвалічна гэта важна, ён твіт напісаў нават пра гэтую сустрэчу. Святлана Ціхановская там агучыла свае чаканні, але ці можна чакаць нейкіх канкрэтных вынікаў, ці гэта проста ўсё ж такі, як жартуе прапаганда, сустрэча для фотаздымка? Ну, я думаю, калі б гэта была сустрэча для фотаздымка, яе б не было, яна б не працягвалася гадзіну, і пасля прадстаўнікі абедзвюх камандаў не абмяркоўвалі б дэталі нейкіх далейшых крокаў яшчэ пасля гэтай сустрэчы ў будынку дзярждэпартамента. Мне падаецца, што у прапаганды просто не застаецца нейкіх новых варыянтаў, як данесці да сваёй досыць вузкай ужо аўдыторыі, чаму Ціхановская знаходзіцца ў Штатах, навошта яна прыехала, якія мэты ў яе стаяць на гэтую паездку і чаго можна рэальна дасягнуць. Мне падаецца, што гэта першая сустрэча афіцыйнага прадстаўніка Беларусі за вельмі доўгі час на такім узроўні, і тым больш у Вашынгтоне. Таму пра першыя практычныя вынікі, мне падаецца, мы зможам сказаць недзе бліжэй да канца гэтага тыдня, але пры гэтым з таго, што мне вядома з камунікацыі з мясцовымі журналістамі, з прадстаўнікамі мясцовага палітычнага эстаблішмента, стаўленне да Беларусі значна змянілася. Перш за ўсё, не трэба неяк людзям распавядаць, дзе знаходзіцца гэта краіна, што там адбываецца. Пра сітуацыю вельмі добра ўжо ведаюць не толькі там нейкія эксперты, але і людзі з такіх больш шырокіх масаў, што мы можам назваць general public, так, чалавек на вуліцы. За таго ўзроўню гвалту, які адбываецца, за таго ўзроўню парушэнняў правоў чалавека, які адбываюцца. І вось, дарэчы, на гэтым тыдні у адным з буйнейшых палітычных праектаў Амерыкі The Hill выйшла публікацыя пра сітуацыю на Кубе, і там абмяркоўваецца тое, што Куба не падобная па стане парушэнняў правоў чалавека на іншыя 35 краінаў Амерыкі, як паўночнай, так і паўднёвай, але больш падобная на Беларусь ці Бахрэйн. То зараз атрымліваецца, што больш не Беларусь параўноўваюць з Кубай, а ўжо нават Кубу параўноўваюць з Беларусю. Таму мне падаецца, што ўсё ж гэтая сустрэча, гэтая паездка Ціхановскай і яе каманды скончацца практычнымі рашэннямі. Як ужо вядома, будзе новы executive order ад прэзідэнта. Пакуль не да канца зразумела, калі гэта атрымаецца у сэнсе падпісання менавіта гэтага executive order, але мне ўжо вядома, што дакумент гэты падрыхтаваны і будзе падпісаны ў бліжэйшым часам. Вось вы сказалі пра тое, што Святлана Ціхановская, што гэты візіт як бы за доўгі час афіцыйнага прадстаўніка Беларусі, я разумею, вы так называеце Святлану Ціхановскую, але ці так яе ўспрымаюць у ЗША, напрыклад, калі Джо Байден, Белы дом не пацвярджае сустрэчу на самым вышэйшым узроўні, магчыма, ўсё ж такі гэта не да канца так, яна не ўспрымаецца як афіцыйная асоба. Ўсё ж такі, як лідар дэмакратычнай апазіцыі, так учора CNN падпісвала. Ну, і, в прынцыпе, я нагадаю таксама для гледачоў, я просто паглядзеў, учора якраз такі адбылася сустрэча ў Белым доме там лідару кубінскай апазіцыі, і там таксама прымаў дарацца Джо Байденом гэтых лідараў, пры тым, што Куба ўсё ж такі для ЗША несумерна важнейшая. Пытанне ў тым, што тэма Беларусі пераглядаецца просто вось цягам некалькіх дзён, і людзі, напрыклад, якія яшчэ на пачатку тыдня ведалі пра нейкія факты датычна Беларусі і сітуацыі, ўжо пад канец тыдня пасля знаёмства з Ціхановскай, пасля абмеркавання гэтай тэмы з прадстаўнікамі каманды, многія рэчы глядзяць па-іншаму. Можна сказаць, што у жніўні, ды і нават у наступныя 12 месяцаў Амерыка была больш занятая сваімі ўнутранымі праблемамі, як гэта і заўжды было, але ў гэты час
асабліва звязана гэта і з каранавірусам, звязана і з унутранымі падзеямі ў эканоміцы, што наўпрост звязана з каранавірусам. Але, як мне падаецца, гэтая сустрэча і не толькі для Ціханаўскага, але і для самога Байдена будзе такім тэстам. Учора у Washington Post выйшла вялікая публікацыя аб тым, што могуць зрабіць Злучаныя Штаты. Гэта, перш за ўсё, конечно, датычна эканамічных санкцыяў, як сектаральных, так і кропкавых санкцыяў супраць людзей, якіх называюць the money bags. Гэта можна перакласці як кашалькі ці мяхі для грошаў Лукашэнкі. І, канешне, пытанне таго, у якім статусе знаходзіцца Ціханаўская, яно цікавіць не толькі журналістаў, але і саму каманду. І, як мне падаецца, зараз робяцца тыя крокі, каб Ціханаўскую прызналі на афіцыйным узроўні афіцыйным прадстаўніком Рэспублікі Беларусь як дзяржавы. Мы ўжо ведаем з мінулага года, што Лукашэнку не прызнаюць кіраўніком краіны, не прызнаюць афіцыйнай асобай Злучаныя Штаты. І з-за таго, што ягоныя рашэнні не маюць юрыдычнай сілы, і ён выступае як фізычная асоба з пункту гледжання ЗША, той самае датычна і людзей, якія былі прызначаныя пасля гэтак званай тайнай інаўгурацыі. І чым болей будзе зацягвацца гэтая сітуацыя, чым болей Лукашенко будзе мяняць ці назначаць новых людзей у гэтак званы урад ці нейкія іншыя структуры афіцыйныя, якія не будуць прызнаны Злучанымі Штатамі, тым больш востра будзе ставаць пытанне, у якім жа статусе будуць знаходзіцца людзі, якія прадстаўляюць Ціханаўскую і офіс, і яна сама. Як мы ведаем, літоўцы ўжо робяць першыя крокі па дыпламатычным прызнанні Ціханаўскай і офіса, і Злучаныя Штаты, як мне падаецца, вось з пункту гледжання той дынамікі, якую я назіраю ў апошні тыдзень, яны, можа быць, не сёння, можа быць, не заўтра, але у набліжэйшыя месяцы перагледзець больш юрыдычныя пытанні, датычныя Ціханаўскай і офіса. І я думаю, што калі ўсё ж сустрэча Байдена і Ціханаўскай адбудзецца на гэтым тыдні, мы можам казаць аб тым, што гэта дынаміка нават вельмі хутка, вельмі так значна паскорыцца. І сустрэча Ціханаўскай з прадстаўнікамі Белага дома адбудзецца праз 3 гадзіны, і я прапаную проста пачакаць, чым жа скончыцца гэтая сустрэча і што за прадстаўнікі Белага дома там будуць. Таму што офіс, канешне, не распавядае пра ўсе дэталі, і я думаю, што мы можам быць вельмі прыемна здзіўленыя па выніках гэтай сустрэчы. Але паколькі нашу сустрэчу, дакладней нашу размову гледачы пабачаць трошачкі раней, магчыма, за гадзіну да гэтай сустрэчы, мы пакуль што маем такую пацверджаную інфармацыю, што яна сустрэнецца з дарадцам Джейкам Саліванам, чалавек, у прынцыпе, блізкі да Джо Байдена і з папярэдняй пазіцыі Байдена, з віцэ-прэзідэнта ў Барака Абамы, блізкі з Хілары Клінтон, то бок чалавек, у прынцыпе, вельмі уплывовы, блізкі, да, так бы мовіць, як называюць, да цела. Але скажыце, ці такая асоба з такім статусам здольная штосьці вырашаць? Мы зараз скажам пра такія умовы, калі гэта, скажам, адзіная сустрэча высокапастаўленым чыноўнікам Белага дома з Байденам не будзе. Што можа сам Саліван вырашаць? Не, я думаю, што гэта цалкам легітымная, калі перакладаць з ангельскага legitimate, больш такі шырокі сэнс у гэтага слова. В Амерыцы беларуская і амерыканская палітычная сістэма вельмі адрозніваюцца, у тым ліку і ў тым, што людзі ніжэйшага ўзроўню, ну, мы не кажам аб тым, што Саліван гэта там нізкі ўзровень, гэта сустрэча высокага ўзроўню ўсё ж, але людзі у тым, што можна было б назваць вертыкалю ўлады, якая, канешне, непараўнальная ў адной краіне ў другой, маюць магчымасці ўплываць на рашэнні, маюць магчымасці прымаць рашэнні, бяруць адказнасць на сябе за іх. І Саліван у гэтым сэнсе гэта чалавек, які мае ўплыў на Джо Байдена. Апроч таго, трэба яшчэ сказаць, што сёння Ціханаўская наведае Сенат, яна сустрэнецца з сенатарамі Менендесам, Рышам, Шэйхінам, Портманам і іншымі.
і падчас гэтай сустрэчы таксама могуць быць прыняты нейкія рашэнні датычна таго, што рабіць далей. То бок я бы хутчэй ацэньваў гэты візіт як такое першае знаёмства з прадстаўнікамі амерыканскай палітычнай сістэмы, і нават калі сустрэча з Байденам не адбудзецца, не трэба там упадаць у нейкі алармізм і казаць, што ўсё прапала. Просто у некаторых палітычных сістэмах кшталту амерыканскай часам трэба зрабіць больш хатняй работы перад тым, як сустракацца з прэзідэнтам, просто каб гэтая сустрэча была больш грунтоўнай і больш асэнсаванай абодвумі бакамі. Зразумела, што прэзідэнт США часу гэтаксама, як і ў ўсіх іншых 24 гадзіны ў дзень. Але гэтыя 24 гадзіны досыць плотна занятыя, і тым не менш, я б не выключаў той магчымасці, што нават сустрэча з прадстаўніком прэзідэнта, нават сустрэча з кіраўніком дэпартамента, гэта не проста нейкія там, ведаеце, сустрэчы дзеля фотачкі. Гэта сапраўды уплывовыя людзі, значна больш уплывовыя, чым беларускія палітыкі, чым нават так званы прэзідэнт ці былы прэзідэнт Беларусі. Таму я думаю, што ўсё ж нават узровень чакання ад гэтага візіту нават зараз ужо пераходзіць тое, што можна было чакаць ад такой першай паездкі фармальна. Вы не падзяляеце той алярмізм або тую канспіралогію, што вось гэта пакуль што прынамсі няма пацверджанай сустрэчы з Байденам Ціханаўскай, таму што Байден дамовіўся ў Швейцарыі з Пуціным, што аддае Беларусь цалкам, ён не займаецца, не цікавіцца Амерыка Беларусь узамен за нешта там, што Расія, скажем, там робіць для Амерыкі там у сувязі з Кітаем або там з іншымі, Сіріяй, напрыклад. Не, цалкам не, такой інфармацыі няма і у прадстаўнікоў Белага дома, у тых людзей, з якімі я размаўляў, у прадстаўнікоў эстаблішмента амерыканскага, і гэта такі месседж, які закінуты расійскай прапагандай, каб паказаць, што Владзімір Пуцін мае нейкі ўплыў на прэзідэнта США. Гэта, канешне, не мае ніякага дачынення да рэальнасці, да таго, што адбываецца тут у Вашынгтоне, як ставяцца да Ціханаўскай, як яе сустракаюць, які ўзровень сустрэчаў і якое стаўленне не толькі у публічных людзей, але у людзей непублічных, якія займаюцца беларускай палітыкай. І на Байдена багата ціску. Нават учора ў Вашынгтон-Пост выйшла публікацыя, вось пра якую я ўжо казаў, пра санкцыі, яшчэ за некалькі дзён да гэтага ў гэтым жа выданні, якую чытаюць амерыканскія палітыкі, да якога яны прыслухоўваюцца, менавіта з-за таго, што амерыканская сістэма публічная і тут ёсць палітычная адказнасць абраных палітыкаў. Каманда Вашынгтон-Пост звярнулася да Байдена з запытам сустрэцца з Ціханаўскай, такі самы запыт рабілі і прадстаўнікі Сенату, і робіцца гэта таму, што Байден перш за ўсё абяцаў займацца беларускім пытаннем напярэдадні выбараў, калі яшчэ ўдзельнічаў толькі ў прэзідэнцкай кампаніі. І для яго самого гэта будзе такі самы тэст, як і для Ціханаўскай. Для Ціханаўскай, з аднаго боку, канешне, гэта тэст на тое, як да яе ставяцца Злучаныя Штаты, якая далей будзе падтрымка. У тым ліку фармальная і нефармальная. Для Джо Байдена гэта такі выдатны тэст на ягонае наследаванне ягоным прынцыпам, на ягонае жаданне адстойваць гэтыя прынцыпы, пра якія ён казаў, пра прынцыпы дэмакратыі, пра прынцып падтрымкі гэтай дэмакратыі за мяжой. Але з боку такіх калектыўных Злучаных Штатаў, не толькі прэзідэнта, але і ўсіх астатніх палітыкаў, мы ўжо ведаем, што была падтрымка павялічаная для грамадзянскай супольнасці журналістаў з 8 до 30 мільёнаў долараў. Гэта, як мне падаецца, найбольшае павышэнне гэткіх бюджэтаў ва ўсім былым Савецкім Саюзе. Але практычна, здаецца, гэта не рэалізуецца яшчэ, бо там не хапае, здаецца, нейкіх подпісаў. Не, там пытанне толькі ў тым, што не, гэта тыя грошы, якія былі запланаваныя на пачатку Белым домам, было прапанавана падвышэнне до 20 мільёнаў, затым ужо у палаце прадстаўнікоў было
была прапанова падвысіць да 30, і зараз застаецца апошняе пытанне, трэба зафіксаваць у фінальнай версіі бюджэта гэтую лічбу. Я думаю, што яна застанецца на ўзроўні 30 мільёнаў, магчыма, яна будзе павышаная яшчэ больш, але гэта такі камітмент, якія Злучаныя Штаты робяць, таму што яны разумеюць усю дынаміку таго, што адбываецца ў Беларусі, разумеюць, што гэта ўсё яшчэ не скончылася. То бок, калі на вуліцах няма пратэстаў, яны разумеюць, што ва ўмовах фактычнага вайсковага стану немагчымыя пратэсты. І гэта вельмі добра тут асэнсоўваюць, і інфармаванасць па беларускім пытанні, на маё разуменне, значна большая, чым гэта было, скажем, 10 ці 5 год таму. Людзі вельмі добра ведаюць пра ўсе дэталі, вельмі добра разумеюць, што адбываецца, і ўсе маніпуляцыі, якія робіць там беларуская ці расійская прапаганда, яны скрываюцца проста ў той самы момант, калі яны выходзяць у эфір. Яшчэ одно пытанне мяне, паколькі вы сказалі пра падтрымку, так, пра тыя грошы, которые выдзяляюцца, але там ёсць момант, які агучвала Святлана Ціхановская, гэта палітычнае пэўнае пасярэдніцтва ў вырашэнні беларускага крызісу з боку Злучаных Штатаў. На вашу думку, у чым яно можа заключацца, калі Александр Лукашенко абсалютна ігнаруе, скажем, сігналы заходніх лідараў, абзывае рознымі словамі, іх не падымае слухаўку, калі ему звоніць Меркель, хаця раней кветкі за ёй бегаў, калі яна прыязджала ў Мінск на перамовы, это нармандскай чацвёркі выручаў. Якім бокам тут, скажем, ЗША можа практычна выканаць эту ролю? Гэта вельмі простае пытанне. Калі мы кажам, напрыклад, пра Меркель, якая звярталася да Лукашэнкі пасля выбараў з прапановай спыніцца і спыніць гвалт, трэба разумець псіхалагічны партрэт гэтага чалавека і тое, як ён рэагуе, напрыклад, на жанчынаў, ягоная мізагінія і стаўленне да жанчыны як нейкіх там людзей другога сорту. Яна з ім сыграла такі нядобры жарт, калі была сітуацыя з Меркель у мінулым годзе, калі была сітуацыя з Святланай Ціхановскай, калі яна пайшла на выбары, таксама была вялікая памылка недаацэньваць яе як жанчыну. І Лукашенко разумее сілу, ён разумее палітыкаў, якія гатовыя гэту сілу, скажем так, практыкаваць, і Злучаныя Штаты ў гэтым сэнсе гэта, канешне, там глобальная такая сіла, якая не плануе ніякіх вайсковых крокаў у дачыненні да Беларусі, не дай Бог, але ў сэнсе палітычнага ціску Злучаныя Штаты гатовыя, і я думаю, будуць гэта рабіць дзеля таго, каб Лукашенку прыбраць з палітычнай сістэмы, менавіта з-за таго, што ён прайграў выбары. Калі ён захоча прымаць удзел у наступных выбарах, якія правядзе Святлана Ціхановская, па стандартах АБСЕ ён гэта можа зрабіць, але я думаю, што для яго самога гэта будуць вельмі такія непрыемныя вынікі сапраўдных шчырых выбараў, асабліва пасля 12 месяцаў такога дзяржаўнага тэрора, які мы назіраем. Але калі вяртацца да вашага пытання, якая менавіта гэта можа быць праца, Злучаныя Штаты могуць правесці мадэрацыю, Злучаныя Штаты могуць арганізацыйна дапамагчы правядзенні нейкага круглага стала старой номенклатуры і каманды абранага прэзідэнта разам з нейкімі кансультантамі і прадстаўнікамі іншых палітычных сілаў. І самае галоўнае проста разумець, што цэнтральная роля, якую могуць зіграць Злучаныя Штаты, гэта менавіта ціск на Лукашенку для таго, каб ён пагадзіўся на сыход з палітычнай кар'еры, каб ён пагадзіўся на тое, каб ягоныя падначаленыя ўсё ж выйшлі на перамовы і распачалі сапраўдны дыялог, а не тую вось карыкатуру, якая сіламі прапаганды ствараецца, каб зрабіць імітацыю. І мы павінны разумець, што нават тая падтрымка, аб якой кажуць і расійскія, і беларускія прапагандысты, падтрымка Крамля, яна насамрэч не такая вялікая, як аб гэтым кажуць. Напрыклад, калі мы паглядзім на сітуацыю з адказам, сумесным адказам на санкцыі. Пуцін абяцаў, што будзе нейкі адказ, і самае галоўнае, што мы даведаліся па выніках перамоваў Пуціна Лукашэнкі, да той, што кошт на газ застанецца тым самым, якім быў. Ці стварае гэта нейкія новыя умовы для
таго, каб мінімізаваць эфект санкцый, ну мне падаецца, што не. Калі мы кажам пра грошы, якія Путін выдзеліў у якасці крэдыту для Лукашэнкі, гэта $1,5 мільярда, можа на першы погляд падавацца, што гэта і вялікія грошы, і нейкая падтрымка большая, чым сімвалічная, і падтрымка, як адбываецца наўпрост для Лукашэнкі, і, магчыма, для падтрымкі рэпрэсіўнага апарату, але у выключна так эканамічных поглядах мы павінны разумець, што гэта грошы, якія Путін даў для таго, каб перакласці іх там з левай кішэні ў правую. І вось гэтыя крэдытныя грошы, якія даюцца на выплату крэдыту Газпрому, яны не столькі падтрымка для Лукашэнкі і ягонага апарату, колькі падтрымка устойлівасці самого Газпрому, бо калі табе крэдыторы не выплачваюць пазыкі, гэта ўплывае і на тваю рэпутацыю, і на твои фінансавыя паказчыкі. Газпром — это публічная кампанія, таму не трэба прыслухоўвацца да прапаганды, трэба разумець, якія эканамічныя чыннікі стаяць за тым ці іншым крокам Расійскай Федэрацыі Владзіміра Пуціна. І ніякай там маштабнай падтрымкі Лукашэнкі сапраўды няма, гэта ўсё словы, за якімі насамрэч не хаваецца проста нічога. И апошняе, я после этого ставлю кропку. Скажите, вот вы згадали про мізагінію Лукашэнкі, а сапраўды, вот вы были в Вашингтоне, не ці зараз в Вашингтоне, бачили, як Ціхановская сустракаецца з людзьмі, камунікуе. На вашу думку, вось яна все ж таки справляецца з гэтай, складаная місія для чалавека, который все-таки у публічнай палітыцы, прынамсі, там, 8-9 месяцаў? Цалкам абсалютна. З таго, што я бачу, як яна змяняецца, як яна хутка вучыцца, канешне, мне цяжка параўнаць гэты досвед з кімсьці яшчэ з еўрапейскіх палітыкаў, каб чалавек проста ва умовах такіх досыць экстрэмальных навучаўся палітычнаму этыкету, дыпламатычным стандартам нейкім. І гэта, канешне, вельмі так падкупае, напэўна, не толькі людзей у Беларусі, але і людзей тут у Злучаных Штатах. Яны разумеюць, што Ціхановская — гэта чалавек досыць шчыры, чалавек, з якім можна дамовіцца, яна выканае дамовы. І вось у нядзелю, калі Ціхановская сустракалася з прадстаўнікамі беларускай дыяспары ў ЗША, людзі прыязджалі сюды нават з Чыкага, гэта 11 гадзінаў на машыне. І калі адзін з хлопцаў, які быў на гэтай плошчы, тут недалёка ад Капітолія, запытаўся Ціхановская, што я магу зрабіць, я ж проста беларус. Яна сказала: я таксама простая беларуска. І гэта наша агульная адказнасць, тое, што мы можам зрабіць, тое, як мы можам паўплываць на сітуацыю. І, канешне, тое, што яна робіць як чалавек, які не збіраўся станавіцца палітыкам, як чалавек, які вырашыў захаваць сваю сям'ю, які вырашыў стаць прэзідэнтам, пайсці на прэзідэнцкую пасаду і распачаць прэзідэнцкую кампанію проста для того, каб выцягнуць з турмы не толькі свайго мужа, але і іншых палізняволеных. Гэта заслугоўвае такой вялікай павагі, і гэта пазіцыя ў Злучаных Штатах, яна адчувальная паўсюль. Да Ціхановскай ставіцца вельмі добра як журналісты, якія разумеюць яе бэкграунд, гэтаксама і палітыкі, якія без усялякага сумневу ставіцца да Ціхановскай як да сапраўднага лідара, які нават у такіх экстрэмальных умовах працягвае сваю працу дзеля таго, каб вызваліць палізняволеных і правесці новыя выбары. Дзякуй вялікі. Гэта быў медыаэксперт сеткі экспертаў iSense Серж Харитонов. Мы гутарылі пра візіт Святланы Ціхановскай ў Злучаныя Штаты, які яшчэ працягваецца да канца гэтага тыдня. Дзякуй за тое, што былі з намі, што глядзелі «Свабода Прэміум». Для вас працаваў Дмітрий Гурневіч. Заставайцеся са свабодай.